Адказнасць, дакладнасць і ўклад у стабільнасць краіны. Штогод у другую нядзелю ліпеня Беларусь адзначае прафесійнае свята Дзень работнікаў падатковых органаў. У гэтым годзе свята адзначаецца ўжо ў 36 раз. Падатковая служба – гэта адно з найважнейшых звёнаў сістэмы дзяржкіравання. Менавіта ад іх прафесіяналізму залежыць, наколькі эфектыўна будзе напаўняцца бюджэт дзяржавы. Ад напаўнення казны напрамую залежыць дабрабыт кожнага жыхара і рэалізацыя маштабных эканамічных праектаў. Напярэдадні свята віншаванне прымаюць і ў інспекцыі МПЗ па Салігорскаму раёну. Сёння калектыў інспекцыі – гэта зладжаная каманда з 80 спецыялістаў. Вопытныя настаўнікі і маладыя кадры працуюць плячом да пляча, забяспечваючы эканамічную устойлівасць рэгіёну. Работа налоговой службы заключается не только в наполнении бюджета, а еще и в проведении контрольных мероприятий, в учете платежей в бюджет. Это довольно сложная, напряженная работа, которая требует от профессии налогового инспектора целеустремленности, усидчивости, ответственности. Поэтому наша работа, которая приносит доход бюджету, она очень сложная и напряженная. Сёння падатковая служба дэманструе сучасныя, заснаваныя на міжнародных практыках падыходы да вырашэння, якія стаяць перад дзяржавай задач. Актыўна выкарыстоўваюцца электронныя сервісы, новыя механізмы ўзаемадзеяння з плацельшчыкамі. Укараняюцца лічбавыя рашэнні падатковага адміністравання. Уважаемые коллеги, уважаемые налогоплательщики, поздравляю всех с Днем работников налоговых органов. Без налогоплательщиков наша бы служба не существовала. Поэтому надеюсь на добросовестность всех плательщиков по отношению к платежам в бюджет. И здоровья, счастья, успехов во всех начинаниях, как нашим сотрудникам, так и всем плательщикам. Процветайте и богатейте на благо нашей родной Беларуси. Па выніках работы за 2025 год інспекцыя МПЗ Рэспублікі Беларусь па Салігорскім раёне заняла першае месца і стала лепшай у Рэспубліцы Беларусь.